калі ласка, і вядомага гарадзенскага скульптара Уладзіміра Панцелеева. Калі ласка. Великое дякую. Але пробачьте, буду говорить на русской мове. Я очень рад сегодняшнему событию, и история этого памятного знака, она началась в 2016 году, в конце 2016 года, для Буховского сельского совета, когда наш краевед Крой Александр Ильич обратился в сельский совет с просьбой о установке данного памятного знака. Естественно, подход к этому мероприятию был на полном государственном уровне, начиная с того, что мы проверили действительно, Александр Ильич местный уроженец, действительно провели сход граждан. Здесь были дачи, осталась липовая аллея, осталась дорога, остались растения, в частности сирень, которая нигде не встречается больше, как в здешних местах, которую когда-то растили на дачах. Ну и остались сами дачи. Поговорили с председателем дачного товарищества, действительно подтвердили, что был такой факт существования дач, и упоминание Карского, это действительно о этой местности. Клямка пальцы пече болюча, и откуль на столе твоим бохан свежего хлеба пахучий. Трэба дома бывать частей, трэба дома бывать не гостем, каб душою не очерстветь, каб не стратить святое штосьці. Дорога вядзе да роднай вёскі, на крылах лячу у дом бацькоўскі. Хочу припасці да роднай крыніцы і да матулькі щекой притуліцца. Хочу припасці да роднай крыніцы і да матулькі щекой притулиться. Стану на греблі, гляну на хату, сердцем отчую, что виноваты, редким я гостем сюди залятаю, заміту з нею про дом забываю. Матуленька, идзе мне насустрач, на голове мой дарунок хустка. Бесчетным жалем душа моя рвется, плача матулька и разом смеется. Бесчетным жалем душа моя рвется, плача матулька и разом смеется. Стану на гребли, гляну на хату, сердцем отчую, что виноваты, редким я гостем сюди залятаю, заміт
что с нею про дом забываю. Карскія трэба помнікі ставіць у вялікіх гарадах беларускіх. Ну, найперш, канешне, у Гародні. Академік, віцэ-прэзідэнт акадэміі, якого хацелі прызначыць, а потым так трагічна склаўся лёс. А ў нас атрымліваецца, што толькі вось невялічкая вёска, дзякуючы старшыні сельсавета мясцовага, краязнаўцы Алесі Крою, мы ставім такі помнічак. Это толькі помнічак, невялічкі, але я лічу, што вось гэты камень будзе як бы ляжаць свой час таким падмурку вялікага помніку, які будзе стаяць у Гародні, а можа, дзякаваць Богу. У яго больш 90 кніг. Навуковыя працы параўнальныя з самымі з тым, што робяць цэлыя інстытуты. Поэтому тут, што не кажы, чалавек і асоба, які зрабіў вялікі ўплыў на развіццё беларускай навукі, агульнай навукі, я не кажу, што там нават падзяляючы там ці літаратура, мова, ці гісторыя. Гэта учоны з мірным. Рамонковый луг, у поля колосы, верба над рекой и грибные лесы. Куточек земли, где вяют соловьи, куточек земли, где гремели бои. Мы лесом один, с тобою живем, ласково тебе Беларусью зовем. Куточек земли, где пригоже поют, где винные гостиные люди живут, где в добрых очах васильковая синь. Куточек земли, ты у лику святых, мы лесом один, с тобою живем, ласково тебе Беларусью Каждый день открываются такие памятные знаки. Хочу показать, с чего все началось. Вот з этой книжечки, яку я прочитал 25 годів назад, «Академік з вёски ваш». І якраз мой старейший сябра Апанас Петрович Сихон написав эту книжечку, і я там знайшов пару радков, якраз присвячену Міхова.